санцы ў адказ. Еўрапейскі союз павінен захапіць самолёт Белавія альбо звозіць нелегальных мігрантаў да межаў з Беелаусію і укідваць іх на тэрыторыю Беларусі. бліжэйшым часам Еўрапейскі союз злучаны штаты Амерыкі будуць прымаць чарговыя пакеты санкцыі у адносінных да рэжыму лукашэнкі. У чым сэнс санкцыі, як яны працуюць? бюрусаў часта ўзнікаюць пытані аб санцыях, увядзенні іх абыозіць з боку рэжыму і шмат іншых. У гэтым відэа мы б хацелі адказаць на частку з пытанняў, якія часта ўзнікаюць. Якія існуюць магчымыя інменты санкцыйнай палітыкі? На пачатку давайте прааналізуем усе магчымыя інструы санкцыйнай палітыкі і яе абгрунтаванасць боку наших партнёраў. Галоўнае, што санкцыі з'яўляецца інструментам прыцягнення да адказнасці за ажыццяўленне дзенняў, якіх груба парушаюць междужнароднае права, чалавека, за парушэнне правоў чалавек, за садзейнічанне вайсковая агрэсі гэтак далей санкцыі не з'яўляюцца инструментам які вырашае ўсе праблемы якія ўзнікаюць с парушэннем міжнародного права але гэта дзейны і цывілізаваны инструмент ну уявите сабе сітуацыю напрыклад калі лукашенко ажыццявіў захоп грамадзянска самолета райнер то еўросаюз что павінен у адказ захапіць самал белелавія каб покарать режим Цікалі Лашенко штучна арганізаваў міграцыйную хвалю ў бок Еўрапейскага саюза, звозячы мігрантаў да мяжы і ўкідваючы іх на польскі цітоўскі бок. У адказ еўрапейскія ўлады павінны правесці мігрантаў і ўкідваць іх на тэрыторыю Беларусі? Будзем рэалістамі. Гэта немагчымыя, да і незаконныя варианты дзеяння ў адказ. Таму трэба зразумець, что на сённяшні дзе, апрача выкарыстання нормаў міжнароднага права за злачынстве, за які можа наступіць покаранне у рамках міжнароднага права, санкцыі з'яўляюцца так самым важным инструментам уздзення на дыктатарскі режим. Важна зразумець таксама, што санкцыі падзяляюцца на інструменты, якія могуць прымяняцца на шматбаковым узроўні. і прыкладам чаго з'яўляюцца менавіта санкцыі Еўрапейскага союза альбо на нацыянальным узроўні. і прыкладам гэтага з'яўляюцца санкцыі ЗШ, Вкарытані, Канады, Швейцарыі, альбо нават асобных краінаў, шальцоў Еврапейскага союза заканадаўства якіх прадугледжвае прымянение нацыянальныхін инструментаў санкцый напрыклад у Польшы літвея Латвіі яны карыстаюцца таким инструментам Зараз уЧэхі быў прыняты і пачаў дзейнічаць са студзеня гэтага гэта года новы правы акт які умоўна можна назвать чэшскім актам магніцкага які дазваляе прымяняць нацыянальныя санкцыі чэшскай Республікі. Не толькі дзяржава, але і міжнародныя органнізацыі таксама могуць прымяняць санкцыйную палітыку. Апошнім часам ідзе гаворка о магчымасці выкарыстання санкций з боку міжнароднай органнізацыі працы. Па сваім характары санкцыі таксама падзяляюцца на персанальныя і эканамічныя. Персанальныя тычацца палітыкаў, дзяржаўных асобаў, якія выкарыстоўваюць свае уладныя інструы дзеля таго, каб ажыццяўляць незаконныя дзеяні порушшачы міжнародное і национальное право персанальальные санкцыі таксама могуць тычыцца асобаў якія дапамагаюць уладам фінансаваць рэпрэивную палітыу гэтак званые гаманцы режиму у еўрапейскім саюзе персанальными санкцыями займаются еўрапейская служба знешніх дзеянняў апроч персанальных вылучают таксама эканамічныя санкцыі якія з'яўляюцца найбольш дзейнымструам санкцыйнай политики уеС эканамічнымі санкцыями за займаецца еўрапейская камісія, Таму што еўрапейская камісія адказвае за правілы гандлю. Якая існуе працэдура па ўключэнні таго ці іншага чалавеку санкцыйны спіс. Працэдура прадугледжана заканадаўствам дзяржаў, якія накладаюць санкцыі, альбо у тым ліку над нацыянальным законадаўствам, як у выпадку з Еўрапейскім саюом. Акрамя таго, гэтая ўнутраная справа гэтых дзяржаваў. Я пакідаюць за сабой права інфармаваць грамадскасць а парадку ажыццяўлення гэтай працэдуры. У прыватнасці еўрапейскім саюзе санкцыі уводдзяцца шляхам прыняцця пастановы рэгуляй, якая за промога дзеяння з'яўля самым жорсткім инструментам рэгулявання у еўрапейскім союзе пастанова станов часткай законодаўства кожнай краіны ес неадкладна по уступлню в сілу у залежнасці ад зместу пастановы прымаются советам ес альбо европеейской комиссии постановы якія тычацца санкции у дачынения до да беларусі прымались у першую чаргу советам Е европеейского союза cancelцу регуляэй Совет Еврапейскага союзюа складаецца з кірунікоў дзяржаў Еврапейскага союза. Канечна, непасрэдна ініцыятыва по налаэнню санкцы у еС належыць краінам удзельнікам. любюбая з іх можа выступіць за ініцыятывай прыняцця санкций ЕС. Гэтая ініцыятыва таксама належыць верхоўнаму прадстаўніку Еўрапейскага союзюа по замежных справах і палітыцы бяспекі таксама разумець, што ўрапейскі союз публікуе прозвішча асобы ў дачыней да якіх уводдзяятся санкцыі. Аналагічныя дзе не ажыццяўляюць і іншыя чальцы еС, якія прымаюць нацыянальныя санкцыі. Ну напрыклад Польша, але ў выпадку злучаных Ш штатаў Амерыкі прозвішча асобы у дачынені якіх уведены персанальные санкцыі, публікуюцца І тут узнікае пытанне эфектыўнасці персанальных санкцый бо калі асоба не ведае што яна ўваходзіць у санкцыйны спіс то яна можа даведацца толькі пры спробе атрымаць візу альбо спробею уезду ў злучаныя Ш штаты Амерыкі Насколькі актыўна кабінет займаецца гэтым пытаннем інет пастаянна ўносіць прапановы як у наднацыянальныя органы ес так і ва ўрады краін удзельніцы ес урады іншых дэмакратычных дзяржаў свету ЗШ Вкабрбритані Швейцары Україніны і гэтак далей свае прапановы па удасканаленні санкцыйнага рэжыму пашырэнне санкцыйных спісаў. Только за апошні некалькі месяцевў прадстаўніцтвам об'яднанага пераходного кабинета по транзіите лады и народным антыкрыным управленм гэтыя прапановы были накіраваны у полноважным органам Словении, Великабритании, ЗША, Шхии, Польши, Эстонии, Швеции, Швейцары, Латвіи, Еврапейского союза. Таксама нами суместна с беларускім расследшым центрам были унесены прапановы скірванные на тое, каб перапынить обыход санкций, прадпрыемствамі якія знаходзяцца ў санкцыйных спісах варта адзначыць што за гэты час ужо было прынята шэраг рашэнню санкцыйнага характару адносінных да прадстаўнікоў рэ режиму лукашэнкі так нацыяльнай санкцыі ўвяла ў лістападзе 2022 года Польша за Там, за гэтую палітыку адказвае міністэрства ўнутра справы і адміністрацыі. У гэтым жа месяцы санкцыі ў дачыненні да фізічных асоб і кампаній з Беларуссію вяла Канада. Таксама нядаўна дадатковыя санкцыі ўвялі ЗША, якія добавилі яшчэ крыху больш за два десяткі чалавек у свой персанальны спіс. У канцы студзеяхх гэтага года санкцыі ў дачынення 23 беларускіх прадпрыемстваў увяла Украіну. Зараз рыхтуецца новы пакет санкцыі ў дачыненні да Б беларусі з боку еўрапейскага саюа які тычыцца са удзелу рэжыму лукашэнкі у агрэсіі россии супраць украіны дадзены пакет накіраваны на гарманізацыю санкцыйнай палітыкі ў дачыненні рас россииі режиму лукашэнкі Араммя таго ён прадугледжвае персанальныя санкцыі ў дачыненнне да асобаў прадстаўнікоў вайскова-палітычнага кіраўніцтва рэ режиму лукашэненко. Pa наших падліках на сённяшні дзень толькі ў рамках еС персанальнымі санкцыямі ахоплена каля 200 асобаў. З улікам нацыальных санкцый іх колькасць большая і будзе расті. Гэта невялікая колькасць, бо ў параўнанні з тысячмі палліняволеных гэта безумоўна несуразмерна і мы бачым недастатковую матывацыю дзейнічаць у наших партнёраў. Тут мы сутыкаемся вельмі часта і з бюракратычнымі перашкодамі, калі неафіцыйна нам кажуць аб лімітах, на налажэнне персанальных санкцый, бо гэта звязана з апрацоўкай даку документаў падрыхтоўкай абгрунтаванню. Па кожнае прозвішча под кожную кампанію павінна быць пакладзена якасная факталагічная і галоўнае прававое абгрунтаван вядзення тых ці іншых санкцый. І менавіта наша команда выконвае у тым ліку і-за наших еўрапейскіх партнёраў гэтую працу. Хто звычайна трапляе ў санкцыйны спіс санцыйнай спісы трапляюць асобы адказнасць за дзення, у якіх Уугледжваецца склад злачынства або іншыя грубыя парушэнні як нацыянальнага, так і міжнароднага права. Вядома, што ў першую чаргу гэта асобы, якія аддаюць злачынныя загады, якія нясуць усю паўнату не толькі правоой, але і палітычнай адказсці за свае дзеянні, высокапастаўленыя чыноўнікі і грамадзянскіх і сілавых ведомстваў. Таксама у санкцыйных спісах ёсць і так званыя гаманцы рэжыму, якія зарабілі свае капіталы на неразрыстых схемах і дзякуючы адміністрацыйнаму, заступнітву з боку лукашэнкаўской улады але ў санкцыйныя спісы могуць потрапіць і радавыя прапагандысты асобу дачыней да якіх ёсць важкія подставы для подазрэння іх у датычнасці да злачынных дзеянняў гвалт катаванні забойства і іх мы постоянно таксама ўносім як прапановы у санкцыйныя спісы Напрыклад кіраўнікі навучальных устаноў таксама могуць патрапіць у санкцыйны спіс. У прыватнасці у санкцыйным спісе Еўрапейскага сюа ёсць рэктары ВНУ рэктар акадэміі мастацтваў баразна які вядомы рэпрэсімі у адносных студэнаў і выкладчыкаў акадэміі рэктар мінскага медуніверсітэту Рубнікіч рэктар рээсскага технічнага універтэту бахановичч адказныя за палітычна матыаваныя выключэнні студэнта і звальненення выкладчыкаў Санкцыі цывілізаваны шлях міжнароднай рэакцыі на гвалтоўнае парушэнне междужнародного права. Гэта инструмент адказнасці. спыня санкцыі можна только калі адказныя асобы спыняць метов, з лакчынную дзейнасць. Санцыйныя инструменты не універсальны сродак дасягнення наших мэтаў, але один з элементаў стратегій. Але варта таксама зразумець, что гэтые рашэнні знаходзяцца ў руках менавіта наших партнеров. Нашая задача матываваць, прапаноўваць канкрэтныя шляхі, пашырэння і больш мэтанакіраванага, выніковага выкарыстання такога інструменту і аксанкцыі.